Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Зрабіў я сёння зранку відэо наконт пана Валенсы, былога польскага прэзідэнта і агента дэфензівы па мянушцы Болек, дзе даказваў, што польскія рэформы былі вельмі абмежаванымі і не адпавядалі патрэбам польскага народа, менавіта таму, што яны адпавядалі інтарэсам польскай гыбні, польскай наменклатуры і асабіста агента Валенсы Болека. І вось што мне на гэта адказаў вядомы супрацоўнік медыяпраекта «Радыё Свабода» пан Гурневіч. Ён мне адказаў, шаноўнае гаспадарства, што Валенса ён супрацоўнічаў з польскай дэфензівай недоўгі тэрмін, і што гэта толькі эпізод, панове, толькі эпізод. Вось. Цяпер гэта так называецца, значыць. Не агент і стукач, а эпізод. І паводле дадзеных архіваў польскіх, кажа нам пан Гурневіч, которые адкрытыя, супрацоўніцтва гэтае было кароткатэрміновым, і адпаведна, ён гэта не кажа, но адпаведна не паўплывала ніякім чынам на далейшую актыўнасць пана Валенсы. Значит, эпизод, да? Как там в песне? Музыка, ах, эпизод, эпизод, эпизод. Музыка, песні, інтрыгі, танцы. І, дарэчы, зноў жа, эпізод уже давно забыўся, таму у нас другія эпізоды, правда? У нас уже цяпер эпізод быў з Лябедзькам, там з іншымі, это уже перагарнем староначку і таксама забудзем, як і пра Валенсу. Таму што у нас новы эпізод. Это тандем Бабарыкі і Ціхановскага і ягонай супругі. Вось. Значит, добра ўладкавалася агентура з гэтымі эпізодамі, так? А наконт адкрытых архіваў. Тут я хочу сёе-тое нагадаць пану Гурневічу. Архівы-то адкрыты, і ў іх, пан Гурневіч, можна все, што хочаш паглядзець, але гэта не так, пан Гурневіч. Адкуль выплыла праўда пра стукача Валенсу Болека? Яна выплыла з сейфа, хатняга сейфа былога шэфа дэфензівы Кішчака. Вось. Пасля ягонай смерці жонка Кішчака принесла ў інстытут, значит, даследавання гісторыі Польшчы, который якраз і займаецца выкрыццём агентуры, гэтую папачку з распіскамі Валенсы і з ягонымі там этими доносамі. І попросила гроші. Я не памятаю, колькі там, 22 000 доляраў, здаецца. Я не ведаю дакладна гэтай гісторыі до конца, таму што там атрымала яна гэта, не атрымала, але факт тот, што не в архівах дзяржаўных ляжалі, значит, кампраметуючыя дакументы на Валенсу, а ў сейфе хатнім былога шэфа бяспекі. Гурневіч, ты, можа, гэтага не ведаў, шаноўны гаспадар, пан Гурневіч? Так я табе расказваю. А калі ведаў, то мог бы і сказаць, што да, архівы адкрыты, але не ўсе дакументы ў архівах захоўваюцца на стукачоў гібіскіх. І такім чынам мы не ведаем, што яшчэ за дакументы засталіся ў сейфе, которым цяпер распараджаецца жонка Кішчака. Я нават не ведаю, ці, можа, яна таксама памерла, ўжо павінна была і яна памерці.
Што там з архівамі Кішчака невядома, але тады было вядома, што ў жонкі яшчэ шмат дакументаў захоўваецца, которые яна мае намер потым прадаць. Ну, тыповая такая гібіская, значит, сітуацыя. Яны ўсім гандлююць, гібісты гандлююць усім. Вось, дзяржавай, там, кампраметуючымі дакументамі, спісамі даных, зліваюць іх, прадаюць і па ўсім свеце. Але вернемся да Кішчака, да ягонай жонкі і да Валенсы. Што Кішчак яшчэ пакінуў на свайго агента Валенсу, а што знішчыў? А што знішчылі потым, па загаду самога Валенсы, ягоныя паслугачы, мы не ведаем і ўжо не даведаемся. Вось. А сам Валенса, нягледзячы, як гаворыць Гурневіч, на адчыненыя архівы, так і не прызнаў, што быў завербаваны дэфензівай. Вот, дакументы ёсць. А Гурневіч піша: ідзі даследуй. Гэта всяго толькі эпізод. Але Валенса кажа: не, нават эпізода не было. Навошта яны ўсе так бароняць гэтую агентуру і бэсцяць тых, хто пра эту агентуру ўзгадвае? Ну, найперш Пазняка. Таму што там, я яшчэ раз скажу, там палова агентуры. Там палова агентуры ў гэтай апазіцыі і ў гэтых апазіцыйных медыях. Вось. А другая полова подвойные агенты. А вы что думаете, панове, на гэты конт? Я просто прикалываюся. Такие недарэчныя мне отказы дасылаюць на мае, здавалася б, ну, такія безобидныя заўвагі. Ну, прызнайте, што Валенса стукач, што за таго, што ён стукач і працаваў на дэфензіву, ён не здолеў правесці реформы, которые адпавядалі інтарэсам польскай дзяржавы і польскага народа. Ну што тут такога? Мы ж не палякі, дарэчы, да? Але не, яны будуць упірацца рогам. Не, вы все это самое неверно трактуеце гісторыю. А што вы думаеце, шаноўнае спадарства? Напішыце ў каментарах.